Сёння амаль 1500 шматкватэрных дамоў засталіся без ацяплення і гарачай вады. Прычына – прарыў цеплатрасы на вуліцы Бехцерава. Зручнасці няма не толькі ў шматпавярхоўках, але і ў 24 садках і 13 школах Заводскага, Ленінскага і Партызанскага раёнаў. Рэкі гарачай вады цяклі ўздоўж вуліцы. На месцы здарэння з раніцы працуе аварыйна-рамонтная брыгада. Утром встал, проснулся, сыну нужно было памперс поменять, решил включить горячую воду, горячей воды не оказалось. Ты когда на работу выезжал, в общем, вся вот улица была в воде, в паре, вот, движение было немножко так заторможено. Канчаткова ліквідаваць пашкоджанне аварыйныя службы плануюць ноччу.